Першы адрас выязнога пасяджэння – малочна-таварны комплекс Шухова, адкрытага акцыянернага таварыства «Новодворская агра». Палова комплексу на 600 галоў была пабудавана і ўведзена ў эксплуатацыю толькі 5 гадоў таму. Аднак пры спрыяльных умовах мясцовыя сельгазвытворцы не дэманструюць адпаведных паказчыкаў. Да прыкладу, за мінулы год вытворчасць малака склала ўсяго крыху больш за 2000 тонн малака. Гатункам экстра рэалізавалі менш за 6%. Сярэдні ўдоед каровы склаў 3633 килограмма. Потому что опустили руки. А район тоже, значит, сбоку присматривал. Чего, Валерий Васильевич? На сегодня за этим хозяйством закреплен руководитель ПМ-станции, идет отработка. Мы, да, за то, что произошло, виноваты здесь, говорится, все. И мероприятия, которые выполняются по выращиванию молодняка и дальше по всем этим остальным процедурам, позволяют сказать, что это хозяйство на пути исправления и результат должен быть здесь. Недастаткова ранняя дыягностыка захворвання ў буйной рагатай жывёлы, парушэнне тэхналогіі нарыхтоўкі якасных збалансаваных кармоў і арганізацыі дыферэнцыраванага кармлення. Гэтыя прычыны прыводзяць да падзення паказчыкаў. Кіраўнік вобласці патрабаваў распрацаваць план канкрэтных дзеянняў па паляпшэнні сітуацыі ў Новодворскім. На Пенщине, значит, это одна сегодня из проблем, почему мы здесь собрались. Потому что есть люди, есть помещения, но, к сожалению, начиная от руководителей некоторых хозяйств и специалистов, они еще не перестроились к новым технологиям, которые дают возможность, если неукоснительно их выполнять, получать значительно выше результаты. А молоко сегодня это деньги, прежде всего, которых, естественно, не хватает. Поэтому, ну, вот такая ситуация. Хотя сказать, что они плохо работают, ну, так нельзя. Но у них очень большие резервы и хорошие перспективы для увеличения производства молока. Зусім іншая сітуацыя з эфектыўнасцю вытворчасці малочнай жывёлагадоўлі ў адкрытым акцыянерным таварыстве «Парахонская». Пазіцыю лідара гаспадарка трымае па многіх паказчыкаў не толькі ў раёне і вобласці, але і ў рэспубліцы. Так, толькі за мінулы год вытворчасць малака тут склала больш за 33 тысячы тонн. Дойны статак у Парахонскім амаль 3000. Дзве утрымліваецца на молочно-товарном комплексе номер 3. С начала года мы, значит, надоили 2025 килограмм, это плюс 42 килограмма к прошлому году. На данный момент на комплексе все проданное молоко идет сортом экстра, товарность 93,5. В среднем доет по комплексу 23 литра и 0,2. Имеется 900 фуражных коров, а весь комплекс занимает 2000 голов. Праблемы і перспектывы развіцця малочнай жывёлагадоўлі працягнулі абмяркоўваць удзельнікі выязнога пасяджэння абласнога выканаўчага камітэта падчас працы на базе Парахонскага цэнтра культуры і вольнага часу. Абмеркавалі таксама і пытанні выканання мерапрыемстваў па навядзенні парадку на зямлі. Марыя Кобец, Кацярына Страха, Александр Дзячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».